Вітаю, шановне спадарства, я Євген Волошин, пачынаем інтэрмарыум. У цэнтры ўвагі нашых экспертаў гістарычная з'ява, якая моцна паўплывала на менталітэт беларусаў. А гэта сялянская няволя і прыгнёт, якія шмат у чым вызначалі штодзённае жыццё нашых продкаў. Пачнем з уводзіна ў тэму. Прыгон – адно з ключавых слоў беларускай гісторыі. Магчыма, нідзе ён не быў такі цяжкі, як у нас. Польшча развіталася з ім на паўстагоддзя раней. У Расіі велізарныя тэрыторыі – Сібір, поўнач, далёкі ўсход – наогул не ведалі прыгону. Украіна мела Запарожскую сеч, вольна-казацкую рэспубліку збеглых прыгонных. Мы ж былі пад прыгонам стагоддзі – і народ, і краіна. Яшчэ да сярэдзіны мінулага стагоддзя большасць жыхароў нашай краіны пражывала ў сельскай мясцовасці. Менавіта там, у сялянскім асяроддзі, адбылося фарміраванне вызначальных рыс беларускай ідэнтычнасці і характару. Некаторыя даследчыкі лічаць, што прыгонна-паншчыцкая свядомасць да гэтага часу вызначае многія аспекты жыцця беларускага грамадства. Разам з тым, было б няправільна лічыць прыгон прадуктам выключна мясцовага гістарычнага развіцця. Гэта была універсальная сацыяльна-эканамічная з'ява, якую зведалі ўсе краіны Еўропы. Натуральна, што ў кожным з яе рэгіёнаў была свая спецыфіка адносін паміж феадалам землеўладальнікам і залежнымі ад яго сялянамі ці цэлымі сельскімі грамадамі. Агульным, амаль што універсальным элементам гэтай сістэмы з'яўлялася прымусовая праца прыгонных на свайго гаспадара. Да іншых яе праяў таксама адносіліся права судовай улады, права першай шлюбнай ночы і некаторыя іншыя. Але не свабода селяніна ў заходняй Еўропе ў часы нават глыбокага сярэднявечча не азначала яго цалкавіты бяспраўны статус, які мелі рабы антычнасці. З'яўляючыся суб'ектам права, яны праз суды маглі адстойваць свае правы. Пачынаючы з 13 стагоддзя ў краінах заходняй Еўропы прыгон пачынае паступова скасоўвацца. У 15-16 стагоддзях большасць сялян гэтых краін ужо былі асабіста вольныя. Адваротная карціна назіралася на землях на ўсход ад Эльбы. Ва ўсходняй Германіі, Чэхіі, Венгрыі, Польшчы, ВКЛ і іншых краінах гэтага рэгіёну адбылося так званае другое выданне прыгону. У выніку гэтага працэсу сяляне не толькі не атрымалі асабістай волі, але трапілі яшчэ ў большую залежнасць ад сваіх гаспадароў. Гісторыкі называюць розныя прычыны гэтага працэсу, але яго вынік відавочны. Сяляне ператварыліся ў асабістую ўласнасць паноў. Пад заклад сялянскіх душ бралі грашовыя пазыкі і крэдыты. Імі абменьваліся, прадавалі ці, як у Расіі, прайгравалі ў карты. Можна сустрэць меркаванне, што на землях Беларусі прыгон знайшоў сваё найгоршае ўвасабленне. У мемуарах першай паловы 19 стагоддзя, нават у параўнанні з рускімі і польскімі сялянамі, мясцовы мужык характарызуецца як забіты, найбольш няшчасны і прыгнечаны. У савецкай гістарыяграфіі любілі падкрэсліваць, што ў Беларусі эканамічны і сацыяльны прыгнёт спалучаўся яшчэ і з нацыянальным часцяком, уласнікі ўспрымалі сваіх падданых як быдла. Разнастайныя віды фізічнага пакарання, заняволення, аддача ў рэкруты шырока практыкаваліся ў дачыненні да найбольш непакорлівых сялян. У выпадку масавых выступленняў апошніх царскія ўлады дасылалі вайсковыя аддзелы, якія праводзілі экзекуцыі. Адмена прыгону ў Беларусі, які на большасці тэрыторыі тагачаснай расійскай імперыі, адбылася ў 1861 годзе. У гэтым жа годзе ў ЗША адбылося скасаванне рабства. Але ці маглі тыя прававыя акты адмяніць рабскую псіхалогію, якая стагоддзямі фармавалася і перадавалася з пакалення ў пакаленне на генетычным узроўні? У часы сталінскай калектывізацыі гэтая генетычная памяць была актуалізавана і замацавана калгаснай сістэмай, якая шмат чым захавалася і працягвае функцыянаваць у сучаснай Беларусі. Я рады прадставіць у гэтай зум-студыі нашых сённяшніх экспертаў. Тацяна Літвінава, доктар гістарычных навук, Дняпроўскі нацыянальны універсітэт, Украіна. Добрага дня. Добрый день. Кацпер Паблоцкі, антраполаг, аўтар кнігі «Хамства», Варшаўскі універсітэт, Польшча. Дзень добры. Dzień dobry, dziękuję bardzo za zaproszenie. Сергей Токць, доктар гістарычных навук, Беларусь. Вітаем вас. Добрый день. Борис Кержанцев, письменник, кандидат гістарычных навук, Россия. Здравствуйте. Мы, белорусы, украинцы, поляки, российцы,
прызвычаіліся глядзець на гісторыю праз прызму каралёў, князёў, імператараў, паноў, адным словам элітаў. Але эліты складалі мізэрную частку насельніцтва, а соллю нашых земляў былі сяляне, якія знаходзіліся пад прыгнётам элітаў, а часам у сапраўдным рабстве. Спадар прафесар Кержанцаў, першае пытанне да вас. Калі навукоўцы гавораць пра прыгон, што яны маюць на ўвазе? К крепостному праву подходили многие люди, и исследователи, и публицисты, и в конечном счете становилось очевидно, что там, как Герцен еще писал, там так много смутного и непонятного, что в нескольких словах это невозможно разъяснить. Дело в том, что самое главное, наверное, что имеет смысл сказать, что под крепостным правом часто понимают совершенно разные и мало связанные друг с другом явления. Потому что если брать, например, Российскую империю, вообще Россию, крепостное право в России, то крепостное право в том виде, в каком оно существовало в московском государстве, например, в XVII веке, и крепостное право, которое сформировалось в Российской империи в XVIII-XIX веках, это совершенно разные явления. И с правовой, и с фактической точки зрения. Крепостное право 18-19 веков – это, в общем, рабство. Крепостное право 17 века – это, в общем, да, это некий социальный институт, который теоретически можно сравнить с подобными явлениями, то есть крепостным правом, например, Восточной Европы. Вот. То есть это некая форма социальной зависимости, социальной несвободы, но очень ограниченной. А то, что сформировалось в 18 веке, это, в общем, рабство. А ці можна знайсці ў сусветнай гісторыі аналагі расійскага прыгоннага права? Вось хочацца параўнанняў. Как я уже сказал, крепостное право в Российской империи – это очень объемный и смутный институт. Оно много чего в себе соединяет. И крепостное право, российское крепостное право, вот, варианты 18-19 веков, это, в общем, совершенно уникальное, исключительное явление. Его трудно с чем-то сравнить, потому что это и не крепостное право Восточной Европы, это и не рабство южноамериканских штатов. Скорее, это можно назвать, сравнить с государственным рабством периода Древнего Египта. И недаром многие современники, и прежде всего иностранцы, которые оказывались в России, они, в общем, буквально прямым текстом сравнивали крепостных с рабами Древнего Египта. Вот. Потому что крепостные крестьяне, по сути, то есть то общество, которое было сформировано в Российской империи, и в том числе крепостные крестьяне, они были как бы не совсем, несмотря на то, что, с одной стороны, помещик обладал полным правом, опять же, я хотел сказать, что помещик обладал полным правом распоряжения личностью крестьянина, но дело в том, что это не так. Это было так по факту, но не по закону. Потому что в Российской империи, например, как я сказал, крепостных продавали, свободных продавали на улице, на площади. Но когда Александр I, император, попросил выяснить, а на каком основании происходит эта торговля, выяснилось, что нет никакого закона, который разрешал бы такую торговлю. И наоборот, единственный закон, который существовал, это было соборное уложение 1649 года, еще царя Алексея, в котором прямо запрещалось продажа христиан, то есть православных людей. Там была статья соборного уложения, в которой написано, что крещенных людей продавать никому не велено. И тем не менее, эта торговля в 18-19 веке осуществлялась в самом широком масштабе. То есть фактически это было злоупотребление, это был произвол, абсолютно беззаконный произвол, который мог существовать только потому, что правительство закрывало на это глаза. Вот. И, собственно, крепостное право, вот, оно и окружено, и пронизано, вот, собственно, произволом. Ва ўкраінскай гістарыяграфіі перыяд прыгону крыпацтва таксама ацэньваецца як рабства. Тут я, можливо, трошки не погоджуюсь з попереднім, з колегою, який виступав тільки до мене, з тим, що 18-19 століття в Росії це кріпосне право набуває такого вигляду рабства. Скоріше, це метафора, причому, на мій погляд, метафора, до якої не може так серйозно ставитись.
Все ж таки, як би там не було, звичайно, це форма залежності селян, більшості населення, значної частини населення, але тим не менше це все ж таки право, як би ми там не говорили. Моя коллега, уважаемая, она говорит о том, что крепостное право было все-таки правом, не рабством. Но дело в том, что любое право, оно основано на законах, на вполне конкретных юридических постановлениях. А то, что существовало в Российской империи в отношении крепостных крестьян, это было, в общем, чистым произволом. И часто не только не в согласии, в соответствии с законами, а просто в противоречии тем законам, которые существовали и были написаны раньше. Цяпер хачу задаць пытанне прафесару Сергею Токцю. Якім быў прыгон на беларускіх землях, якія да канца 18 стагоддзя ўваходзілі ў ВКЛ, а пасля трапілі ў расійскую імперію? Ну, я хотел бы начать с того, что термин «прыгон» у значении крепостное право альбо подданство это конструкция историков сегодняшних. Прыгонными селянами и их панами прыгон разумелся как панщина, ці синоним панщина. В белорусской мове панщина и прыгон это были синонимы. И у законодаўстве Великое княжество Литовское, например, не было окреслено, что такое прыгон ці штосьці подобное. Тем не меньше мы можем сказать, что прыгон это так, это форма залежности, альбо, докладнее сказать, это целый комплекс залежностей селянина от уладальника, ці селян от уладальников. И тут я хотел бы вылучить три основные аспекты, на мою думку, ці складаючыя прыгона. Гэта земельная залежнасць ці прымацаванасць селяніна да зямлі. Гэта судовая залежнасць ці судовы імунітэт землеўладальнікаў, якія мелі права судзіць селян, то есть фактычна выконвалі функцыі дзяржаўнай судовай улады адносна селян. І трэці аспект гэта асабістая залежнасць. Асабістая залежнасць, калі уладальнік мог пазбавіць селяніна зямлі, мог пераселіць яго з аднаго свайго маёнтка ў іншы, і вось узмацненне гэтай асабістай залежнасці, вот гэтай трэцяй складовай, яно сапраўды часамі набліжала становішча прыгоннага селяніна да рабскага. Пан Кацпер, вы аўтар досыць сенсацыйнай кнігі «Хамства». У гэтай кнізе раскрытая з'ява прыгону паншчыны z гледзішча звычайнага селяніна. Ўсё так? To znaczy przede wszystkim musimy powiedzieć, że Перадусім трэба сказаць, што мы гаворым пра з'яву, якая ў розных рэгіёнах мела свае асаблівасці. Прыкладам, на тэрыторыях польскамоўнай Рэчы Паспалітай каркасам прыгону была Вісла, па якой сплаўлялі збожжа. Наогул, калі мы кажам пра прыгон, паншчыну ці рабства, для мяне няма значэння, як мы гэта назавем. Важна, што гэтая сістэма рабіла з людзьмі. Я антраполаг, і мяне больш за ўсё цікавіць штодзённасць чалавека ў тых умовах, і што прымусовая праца рабіла з чалавечай культурай і чалавечым жыццём. І ўсё ж, калі казаць пра асаблівасці прыгону, ці дакладней нягледзячы на асаблівасці прыгону на розных тэрыторыях, ёсць адзін агульны для ўсіх знамянальнік – гвалт, насілля. Мяне не цікавяць развагі ўзроўня макрагісторыі. Я аналізаваў успаміны пра прыгон. Іх не сталося шмат, але іх дастаткова, каб убачыць, як жылі людзі, як змушалі іх да працы і які гэты прымус, гвалт, які яны адчувалі на сабе. Так, агульным знамянальнікам ёсць насілля, надзвычай жорсткае насілля, брутальнае. І гэтае насілля мае шмат аспектаў. Бо гэта не толькі насілля на працоўным месцы, збіванне людзей, каб яны выходзілі працаваць у поле. Бо давайте прызнаем, што часцей за ўсё менавіта такая карціна нам малюецца, калі мы кажам пра прыгон. Нібыта прыгон азначаў, што падняволеныя людзі, што нейкі час ідуць да гаспадара араць поле. Мы маем дачыненне ў тыя часы з абсалютна незмеханізаванай гаспадаркай, і не толькі ў нашым рэгіёне. Таму работ, якія мусілі выконваць людзі, было вельмі шмат.
Я ў сваёй кнізе аналізую і жыццё служачых пры двары, то бок не толькі сялянаў, бо не селянін быў такім сярэднестатыстычным прадстаўніком тагачаснага насельніцтва. Былі і работнікі найміты, і габрэі, і гэтак далей. Было вельмі шмат сацыяльных катэгорый насельніцтва. Але, паўтаруся, агульным знамянальнікам дачыненняў было насілля. І не толькі на працоўным месцы, але, напрыклад, і сэксуальнае насілле. Калі ўзяць фальклор, народныя спевы, там гэтая тэма займае значнае месца. Мы цяпер, кажучы пра прыгон, амаль забыліся пра гэтае насілле. Даследчыкі, якія працавалі ў міжваенны час, апісалі гэтае насілле вельмі грунтоўна, нічога не хаваючы. Але ўжо ў другой палове 20-го стагоддзя ў польскай гістарыяграфіі гэтая тэма знікае. Прычын гэтаму шмат. Але для мяне аспект насілля ў часы прыгону займае галоўнае месца. Я перакананы, што польскамоўная народная культура ёсць спосабам дапамагчы сабе даць рады з гэтым насіллем. Спадар Сергей, у чым была патрэба палітычная, эканамічная, сацыяльная запрыгоніць, заняволіць тагачаснага селяніна? Тут ёсць розныя меркаванні, розныя думкі, і такія, як зрэшты гэта думка, я прачытаў прысутнага тут пана Каспера Паблоцкага, што гэта ўвогуле такая форма арганізацыі працы, якая ўзнікла ў часы вось гэтага крызісу сусветнага, выкліканага і кліматычнымі, у тым ліку, зменамі, і прыгон як бы найбольш адпавядаў дзяржавам ці кіруючым элітам, каб арганізаваць працу вялікіх масаў залежнага насельніцтва. Існуюць розныя канцэпцыі. Сапраўды проста для, например, землеўладальнікаў прыгон аказаўся самай выгаднай формай эксплуатацыі прыгоннага сялянства. Першае, прымацаваць іх да зямлі, а па-другое, аказалася, што найбольш выгадна эксплуатаваць шляхам адпрацовачнай павіннасці ці паншчыны. І прыгон – гэта з'ява, якая пашырылася сапраўды на ўсход ад Эльбы, на ўсходняй частцы Еўропы, з 15 стагоддзя і да 19 стагоддзя. У гэтым рэгіёне Еўропы набыў тут прыгон такія вось вельмі выразныя рысы. Спадар Сергей, чаму менавіта гэты рэгіён стаў мяжой, за якой прыгон стаўся нормай, замацаваўся? Традыцыйнае тлумачэнне – гэта структурнае месца нашага рэгіёна у геапалітычных раскладах таго свету. Скандынаваў, асабліва ў нарвежцаў, напрыклад, прыгону не было, нарвежскія сяляне ўвогуле хіба былі найсвабаднейшыя у Еўропе. На поўдні таксама Еўропы фактычна прыгона не было. Вось гэта некая ўключанасць у гэтыя геапалітычныя структуры абменаў, гандлёвых абменаў і гэтак далей паўплывалі, што, конечно, хаця зараз, напрыклад, польскія гісторыкі вось дыскутуюць, аспрэчваюць сам гэты тэрмін паўторны прыгон, ці другаснае падданства. Але ўсё ж такі фактам ёсць, што ў нашым рэгіёне Еўропы, конечно, залежнасць сялян узмацняецца, і гэта можна патлумачыць найперш, конечно, геапалітычнымі прычынамі, у тым ліку і некімі культурнымі, цывілізацыйнымі прычынамі. Пытанне вельмі складанае і спрэчнае. Пан Кацпер Паблоцкі, вы сказалі, што з гвалтам і забойствамі сяляне сутыкаліся штодзённа. Гэта ж не магло не паўплываць на менталітэт людзей, на іх побыт, культуру. Вось што вы пра гэта думаеце? Так, ale też nie należy pamiętać, że nie należy... Не варта ацэньваць гэтае насілле ў статыстычных катэгорыях. Напрыклад, Казімір Дачынскі, аўтар хіба што найкаштоўнейшага дзённіка прыгоннага селяніна, выдадзенага па-польску, піша пра падзею, якая сфармавала яго як асобу. Ён, малым хлопцам, убачыў, як яго збіты бацька вяртаецца з панскага двара. То бок такое не павінна было здарыцца штодня, каб захавацца ў памяці і зрабіць такое ўздзеянне на хлопчыка. У іншым даследаванні, яно тычыцца ўжо ўкраіны, даецца аналіз забойстваў у ваколіцах Кіева, калі я добра памятаю. Наколькі некалькі забойстваў цягам месяцу. Пагадзіцеся, калі ацэньваць з гледзяшча статыстыкі, дык гэта і няшмат. Але ключавым для мяне момантам ёсць тое, як усведамленне гэтага ўплывала на чалавечую культуру.
było zabijanych w Адам ciągu Буцкевіч miesiąca. шляхціч, які пераапрануўся на парабка і пайшоў працаваць да селяніна і працаваў цягам году ў 1830 годзе і ўбачыў той свет вачыма селяніна, а не шляхціча. І ён напісаў, што сяляне жылі ў змрочнай і гнілой атмасферы. Гэта такая атмасфера, у якой штохвіліну трэба азірацца, бо невядома, калі цябе ўдараць, чым скончыцца тваё спазнанне на працы. Крывым позіркам цівуна, кухталём, а можа, збіццём ці нават смерцю. Гэта мела значэнне, невядомасць, што цябе чакае. А маштабы насілля таксама шырокія. Цяжка казаць у лічбах, бо няма дадзеных, але міжваенныя польскія гісторыкі даюць дадзеныя аўстрыйскай адміністрацыі на Галіцыі пасля ўжо падзелаў Рэчы Паспалітай. А ў тым рэгіёне, адзначу, сяляне маглі дамагацца грашовых выплатаў за несправядлівае збіццё. І колькасць грошаў, якія патрабавалі сяляне, была вельмі вялікай. Таму яшчэ раз адзначу, насілле было штодзённасцю. Гэта не азначае, што кожнага збівалі штодня. Такое грамадства не ў стане было б функцыянаваць, але яно мела вялікае значэнне. Я ў сваёй кнізе аналізую рытуал гадавання каўтуна, які для шляхты быў такім сімвалам нядбальства, неахайнасці сялян. Але калі мы глянем на гэты рытуал з гледзяшча этнаграфіі, то мы ўбачым, што гэта была форма псіхатэрапіі, кажучы сучаснымі медычнымі тэрмінамі, то бок спосабам вылечыць траўму. Каўтун быў хваробай галавы, і людзі, у якіх ён быў, фактычна хварэлі на тое, што мы сёння называем дэпрэсіяй. Чалавек знаходзіў на целе месца, своеасаблівую пастку, куды скідалася, дзе збіралася ўсё тое дрэннае, што з ім адбывалася. І пазней мог выразаць усё гэта ў сімвалічным і псіхічным сэнсе. Я, аналізуючы польскамоўную народную культуру, сустрэў там вельмі шмат спосабаў якраз на лекаванне траўмы насілля. Усё гэта пэўныя сляды таго, што, жывучы ў тамтыя часы і ў тамтым свеце, селянін павінен быў увесь час азірацца і ўвесь час чакаць, што ўся сіла гвалту можа абрынуцца на яго. І ў гэтым сэнсе насілле, яго чаканне, мела структурнае значэнне на жыццё і культуру асобы. Miała takie strukturalne znaczenie. Спадарыня Тацяна, як на тэрыторыі ўкраіны людзі тагачаснай улады ставіліся да запрыгоненых сялянаў? Дякую за питання. Розумієте, знову-таки, про який час ми з вами говоримо. Якщо ми маємо на увазі регіони, які після Хмельниччини, тобто з другої половини 17 століття перейшли до складу Російської держави, то тут ми можемо говорити, що де-факто кріпосного права не було. Юридично воно існує, тому що є норми Литовського статуту, який діє на цих територіях, і там цілком зрозуміло є положення щодо прикріплення селян до землі. Але фактично війна під проводом Хмельницького – це масове повстання людності, і воно зміло кріпосне право фактично. І тому в цих регіонах, і взагалі в більшості регіонів України, в 18 столітті панство повинно було обережно доволі ставитися до людності. Чому? Тому що це регіони, які близькі до дикого поля. Це регіони, де дуже висока соціальна і географічна мобільність населення, де населення звикло в разі тиску на нього або повставати, або іти на ті землі, які мало заселені і до яких держава ще не дотягнула свої руки. І тому брак робочих рук, який тут завжди відчувався, примушував панство обережно ставитися до своїх підданих. Фактично на більшості території України, навіть на правобережжі, яке було ще до кінця 18 століття в складі Польщі, панщини не існувало як такої. Були різні форми залежності, це і могла бути відробіткова рента, але порівняно невелика, знову-таки через обережне ставлення
панів, які побоювалися спротиву людності, або втечі людей на вільні землі, де цих втікачів неможливо було просто віднайти. І навіть на правобережжі, яке було в складі Польщі, на більшості територій, ще радянські історики це досить добре показали, зокрема Вікторія Маркіна, тільки в 60-ті роки 18 століття відновлюється панщизна система на більшості територій правобережної України, тобто Київщина, Братславщина. Трошки інша ситуація буде на Волині. А от на тих територіях, які постраждали в другій половині 17-го, на початку 18 століття від численних повстань і війн за ці території, там, звичайно, необхідно було відновлювати господарство, і там потрібні були робочі руки, і, ясну річ, ніхто не хотів їх втрачати просто так. Тому примус тут був достатньо незначним. І в основному, ще раз підкреслюю, в формі відробіткової ренти. Ситуація зміниться на цих територіях, на українських територіях, в кінці 18-го, на початку 19 століття. І то ще раз я підкреслюю, що більшість регіонів України – це регіони з нестійким кріпосним правом. Тобто з такою системою, до якої людність, так само як і селяни, так само як і панство, повинно було звикати в нових умовах модернізації господарства, що розпочнеться вже на початку 19 століття, на межі 18-19 століття. Спадар Барыс Кержанцаў, падчас сённяшняй дыскусіі вы неаднаразова называлі становішча запрыгоненых сялян у Расійскай імперыі рабствам. Усё-таки было? Ну, видите ли, на самом деле, в общем, это была стена. И, конечно, в разных областях Российской империи существовали свои особенности. Но в целом, конечно, это было абсолютно кастовое общество, в котором крепостное крестьянство находилось, ну, фактически на положении, ну, послушайте, ну как можно относиться к людям, которых продают оптом и в розницу на рынке вместе с лошадьми? Как можно относиться к людям, у которых нет никаких прав и которых официально жалованы грамотой дворянству Екатерины II, они фактически вообще не упоминались. То есть крестьянство было фактически объединено с инвентарем имения. Не было понятия человеческая личность крепостного крестьянина. Соответственно, это был просто, ну, раб или скот, и такое отношение не существовало. Как называли крепостных? Подлецы, сволочь, ну, в общем, как угодно. Были изобретены даже такие устройства, как щекобитка, для того, чтобы руки не марать, а крестьянские морды и на расстоянии палочкой с хвостиком. Вот, соответственно, с одной стороны, это так, но, опять же, смотря в каких слоях, потому что одно дело – это высшее общество, это аристократия, которая вообще, ну, вообще никак, можно сказать, не относилась к крепостному крестьянству. То есть аристократия его просто не замечала. Она не то, что плохо относилась, она просто, ну как, так же, как лошадей не замечали, так и крестьян не замечали. Это просто некий рабочий инвентарь, который должен обеспечивать благосостояние господина. Но чем ниже мы опускаемся по социальной иерархии дворянства, тем, естественно, отношение менялось. Улічваючы тое, што вы сказалі, наколькі папулярнай у Расійскай імперыі была ідэя адмены прыгоннага права? Ну, абсолютно непопулярно, потому что, например, в 60-х годах, когда происходила работа по уложенной комиссии Екатерины II, то есть эта комиссия занималась попыткой создания нового уложения законов. Ну, это не увенчалось успехом, но тем не менее деятельность шла довольно активно. И что любопытно, в том числе на заседаниях этой комиссии рассматривался вопрос о крепостном крестьянстве. И в качестве депутатов для работы в эту комиссию там были депутаты практически от всех сословий, кроме крепостных крестьян. То есть там были депутаты и от дворянства, и от однодворцев, и от священников, и даже от черносошных, то есть казенных крестьян. Так вот, что любопытно,
все депутаты от всех сословий ставили вопрос о том, чтобы им, наряду с дворянством, получить право владеть крепостными крестьянами. То есть все хотели поживиться за счет крепостной плоти. И понятно, что добровольно отказаться от прав на крепостное крестьянство элиты были не готовы. Тем более, потому что все хотели, да, даже казенные крестьяне. Но нужно понимать очень важную вещь. Просто факты. Дело в том, что в Российской империи абсолютное большинство крепостных крестьян, то есть более 70% всех крепостных крестьян принадлежало всего лишь порядка 2-3% крупных землевладельцев. То есть фактически большинство поместного дворянства в России, оно было или мелкопоместным, или беспоместным. И жило, как правило, за счет службы, или военной, или государственной, а не за счет своих имений, которые просто не могли им ничего обеспечить. Поэтому, по сути, большинство российского дворянства, абсолютное большинство, им было все равно. Спадар Сергей, а як моцна змянілася жыццё залежных сялянаў пасля таго, як распалася Рэч Паспалітая, а нашыя землі вымушана трапілі ў расійскую імперію? Я бы на початку хотел сказать, что мы говорим пригонное право, але у Речи Посполитой, у Великим княстве Литовским и у Речи Посполитой законы фактично державные не регулировали адносины паміж селянами и их уладальниками. Коли возьмем статут Великого княства Литовского, то там только некалькі агульных положений. И вот это самое пригонное право на землях, например, Беларуси у часы Речи Посполитой, яно регулювалася звычаем, якія звычаі склаліся ў той ці іншай мясцовасці. І таму была вялікая варыятыўнасць, і дзяржава была слабая, і фактычна яна не ўмешвалася ці мала ўмешвалася ў ўзаемаадносіны пана і яго прыгоннага. Толькі ў 1768 годзе у памешчыкаў было адабрана, у землеўладальнікаў было адабрана права караць селян смерцю. Они могли, за тыя злачынствы, за якія належала смяротнае пакаранне. У Российской империи у той же час у 19 стагоддзі ствараецца даволі грунтоўная заканадаўчая база прыгоннага права. У гэтым заканадаўстве Российской империи селянин прыроўніваецца да прыватнай уласнасці. І яго, например, можно было сапраўды продавать, причем продавать без земли. Вот у Речи Посполитой практика продажи селянина без земли, она не атрымала пашырэння. И у Польши, и у Беларуси, и, напэўна, на Украине. Коллеги меня поправят, калі я памыляюся. А в Российской империи гэта дазваляў закон, які толькі, до речі, забараняў рабіць аб'явы у ведомостях губернских о продаже селян и продавать на рынку. То есть на рынку продавать забаранялось. И еще забаранялось делить семьи. Так вот, коли белорусские земли вошли в склад Российской империи, то, по моему меркованию, я в этом переконаны, становище селян погоршилось, пригонных. Чему? По-перше, великая частка господарских селян, які были значно вольнейшие от приватных, была раздадена в першую чергу Казярына и другой приватным землеўдальнікам. Адразу их правовый статус значно погоршился. Но галоўнае, на селян были ускладены державные податки, в первую чергу подушный податок и рекрутчина. И что? Вельми часто селяне не могут платить этот подушный оклад. Из-за их, а владальники обязаны, отказывали за их под погрозой стратой маёнтку за выплату селянами податков и поставку рекрутов. И вот ты помещик говорить, я плачу за тебе податки, а ты отпрацовываешь мне за это еще додатково панщину. И тому панщина, звычайно, повеличивалась на день ці на 2 дні у тыдзень. А селяне не мели грошей, готовки, ці наяўных грошей у их просто тады фактично не было. Панщина узросла, а помещики, уладальники атрымали вельми могутные рычаги уціску селян, расправы над селянами. Калі што, адразу звяртаемся до земскага спраўніка ці до губернатора. Приходить войсковый
аддзел. Вот вядомы прыклад. У Рэчы Паспалітай самае вядомае паўстанне на беларускіх землях. Крычаўскае староства. 4 гады сяляне не падпарадковваюцца Гераніму Радзівілу. То есть яны плацяць яму падаткі или на сваіх варунках. 4 гады. Адзін з магутнейшых магнатаў не можа, кажуць, прызваць к парадку сваіх сялян. Дарэчы, там і паншчына не было на крычаўскім старостве. Ну, правда, потым Радзівіл жорстка падавіў. Сотні сялянаў былі забіты, сотні там пасажаныя на колы павешаныя, але у расійскай імперіі гэта рабілася значна прасцей. Выклікаўся вайсковы аддзел бліжэйшы, яны прыходзілі і наводзілі парадак. Таму што па законам расійскай імперіі непадпарадкаванне свайму памешчыку гэта тое ж самае, што непадпарадкаванне дзяржаўнай уладзе. Супраціўленне, бунт супраць дзяржаўнай улады караецца ваенна-палявым судом. То есть землеўладальнікі атрымалі ў свае рукі такія вельмі выгадныя магчымасці, каб узмацніць ціск на сялянаў. Акрамя таго, цяпер землеўладальнік мог любога селяніна, які яму чымсьці не спадабаўся, здаць у рэкруты. Любога, маладога, конечно, до 30 гадоў. Калі старэйшы, і, можа быць, здароўя няма, не падыходзіць у рэктары, тады у Сібір, выслаць у Сібір. Напісаў, што селянін дзерзкі, заяву губернскае праўленне. І ўсё, ніхто не спраўджваў, па закону нават не трэба было правераць. Таму улада узмацнілася, землеўладальнікі атрымалі магутны інструмент, каб выціскаць сваіх сялянаў яшчэ больш, іх запалохаць. І становішча, конечно, пагоршылася от часы расійскай імперіі. Іншая справа, што сяляне зараз пачалі таксама актыўна бунтавацца, актыўна выкарыстоўваць розныя формы супраціву, і у тым ліку скардзіцца тым жа самым уладам. І улады апынуліся ў такой сітуацыі, што з аднаго боку, конечно, яны падтрымліваюць памешчыкаў, але з другого боку баяцца і селянскіх бунтаў, і таму вымушаны разглядаць гэтыя скаргі, і гэтыя скаргі сялянскія і разбіральніцтвы з'яўляюцца незвычайна багатай крыніцай па гісторыі паншчыны, прыгоннага права на беларускіх землях у часы расійскай імперіі. Дзякуй. Пан Паблоцкі, а вось пытанне пра Рэч Паспалітую. Як часта і на якім узроўні ў Рэчы Паспалітай абмяркоўвалася ідэя вызвалення сялянаў? Jest taka słynna debata. Ёсць такая знакамітая дыскусія ў сейме Рэчы Паспалітай, здаецца, ў 1780 годзе. Першая спроба рэформаў Замойскага, каб крыху змяніць сістэму паншчыны. І справаздачы адтуль вельмі красамоўныя. У сейме дайшло да крыку і вэрхалу. Шляхта моцна супраціўлялася якім-кольвек спробам рэформаў, і прапановы былі адрынутыя нават без зачытвання і без дыскусій над імі. Галасы за адмену прыгону былі, яны былі адзінкавымі, але былі. Найбольшы супраціў паншчыне быў на пачатку існавання гэтай сістэмы. А калі ўжо яна ўмацавалася, то практычна запанавала цішыня. Але варта зазначыць, што ад канца 16 да канца 19 стагоддзя прымусовыя працы былі нормай. Толькі некалькі працэнтаў глобальнай папуляцыі было вольнымі людзьмі. Іншая справа, што ў кожным рэгіёне, ў кожнай дзяржаве гэтая прымусовая праца мела свае асаблівасці, была іначай арганізавана. Але ці гэта была Амерыка, ці Карыбы, ці Еўропа, у тыя часы прымусовая праца была абсалютнай нормай. Generalnie to była absolutna norma tamtych czasów. А на ваш погляд, калі б не паншчына, калі б не было такой прорвы паміж багатымі і беднымі, ці ўдалося б абараніць ад падзелу Рэч Паспалітую? У польскай навуцы дыскусія, ці была паншчына прычынай падзелаў Рэчы Паспалітай, вялася вельмі доўга. Мой кароткі адказ – абсалютна не. Дастаткова паглядзець вакол. Дзяржавы, якія падзялілі Рэч Паспалітую, Прусія, Аўстрыя, Расія, самі абапіраліся на прыгон і адмовіліся ад яго толькі ў 19 стагоддзі. Так што, калі б Рэч Паспалітая выстаяла, як незалежная дзяржава, яна таксама адмовілася ад прыгону. Амерыканскі прыклад
тут будзе хіба што найлепшым. Рабства чарнаскурых амерыканцаў не было прычынай адсталасці, а наадварот, маторам развіцця эканомікі. ЗША вельмі позна ў канцы 19 стагоддзя скасавалі рабства. І за гэтае 19 стагоддзе Штаты ўзляцелі на першае месца глобальнай эканомікі. І гэта выдатны прыклад таго, што прымусовая праца, як такая, не з'яўляецца прычынай адсталасці. Таму мой адказ не. Толькі паншчына не была прычынай падзелаў Рэчы Паспалітай. Дзякуй вялікі за гэтую гутарку. Спадзяюся, што нягледзячы на рознасць моваў, тэма сялянскага прыгнёту была вам цікавай. Дзякуй вялікі Тацяне Літвінавай, Кацперу Паблоцкаму, Сергею Токцю і Барысу Кержанцаву. Нагадаю, што інтэрмарыум можна глядзець на YouTube-канале «Белсад Гісторыя». З вамі быў Яўген Валошын. Да сустрэчы. Зялёная вішня з-пад кораня выйшла, не да